Сённяшняя прыповесць, сённяшняя нядзеля, якая называецца ў нашай традыцыі нядзеляй блуднага сына, гэта чарговая нядзеля, якая гаворыць нам пра пакаянне. Я прыгадаю, што мы ўжо трэцюю нядзелю рыхтуемся да надыходу Святого Вялікага Паста, і ў гэтай нядзелі мы гаворым пра розныя прыклады пакаяння. Бачите, у першую нядзелю мы говорили про мытника Закхея, у другую нядзелю мы говорили про іншага мытника, які не мае свайго імя, але вядомы нам з прыповесці про мытника і фарысея. Сёння мы говорим про тую прыповесць, якая традыцыйна называецца прыповесцю про блуднага сына. І бачыце, калі мы говорили про мінулыя прыповесці і говорили про пакаянне, мы прыйшлі до того, что пакаянне мусіць мець свой нейкі рэальны выраз, мусіць мець свой плён. Глядзіце, Закхей залез на дрэва, а потым раздаў палову сваёй маёмасці бедным, каго пакрыўдзіў, таму аддаў чацвёра болей. Сённяшні блудны сын, мы бачым, ён устаў, ён сказаў, «Встану і пайду да айца». Таксама канкрэтнае дзеянне. Можа быць, больш абстрактнае дзеянне гэта ў прыповесці пра мытніка і фарысея, але таксама гэта дзеянне. Гэта нейкае такое, ён прыйшоў у храм, ён там стаяў, ён каяўся, ён біў сябе ў грудзі, і гэта як бы можа не столькі яскравы выраз пакаяння, як у Закхея, але таксама выраз пакаяння. Гэты мытнік не хадзіў там дзесьці ў сваім мыце, не браў там, значыць, чарговыя аплаты за там паслугі свае і не казаў, але я пры гэтым каяўся. Не, ён нешта рабіў, ён зрабіў нейкі жэст, можа быць больш сімвалічны, чым тыя канкрэтныя жэсты, якія рабіў блудны сын ці Закхей, але ўсё роўна ён нешта рабіў. І, дарагія браты і сёстры, чаму я хочу звярнуць на гэта ўвагу? Мы с вами, калі чытаем прыповесць пра блуднага сына, то мы часта сябе асацыюем з гэтым сынам старэйшым. Бо мы хрысціяне, мы заўсёды пры айцу, мы заўсёды пры Богу, і мы не тыя, которые растрацілі маёмасць з блудніцамі дзесьці там маёмасць нашага бацькі, нашага нябеснага бацькі. Але прызадумаемся, дарагія браты і сёстры, у якім духоўным стане мы знаходзімся. Ці мы знаходзімся ў духоўным стане такім, як, не ведаю, як блудны сын напрыканцы прыповесці, калі быў пір, калі елі смачна, калі грала музыка, калі ўсім было весела. Ці мы знаходзімся ў тым духоўным стане, якім быў блудны сын падчас, так сказать, пасярэдзіне гэтай прыповесці, калі ён там пасіў гэтых свіней і еў тое, што належала свіням, альбо нават не еў, таму што яму гэтага ніхто не даваў. Для нас гэта вобраз з гэтымі ражкамі, ён там не вельмі такі яскравы, але я ўзгадаў, як калісьці ў дзяцінстве, калі мы трымалі свіней, асноўным харчаваннем для гэтых свіней была бульба. Бралі просто ту бульбу, звычайную бульбу, якая вырасла на поле, буйнейшую для людзей, драбнейшую для свіней. Але гэта была тая самая бульба, якую мы ели на столе, якую мы там гатавалі, смажылі, з якой рабілі дранікі. Тая самая бульба. Яе ў спецыяльнай ёмістасці проста варылі. І ў прынцыпе, пасля таго, як яна звараная, можна было яе ўзяць, абабраць і з'есці. Гэта была звычайная бульба ў мундзірах. Толькі яе там потым дадавалі да яе нейкія там дадаткі, якія даюцца там свінням, яе таўклі, і ўжо тады яна, ў прынцыпе, можна было есці, але было трошкі жахліва гэта ўсё. І уявіце сабе, чалавек жыве ў такім стане, што ён харчуецца гэтай бульбай. Гэтай нармальнай, звычайнай зваранай бульбай у мундзірах. Ён яе есць, але есць толькі гэтую бульбу. Гэта сумна, правда? Гэта як бы чалавек не памірае з холаду. Гэта чалавек, неяк там, не ведаю, не есць нейкую брыдоту, не есць нейкія там незвычайныя брыдкія рэчы, есць нешта звычайнае, але гэта вельмі такое сумнае звычайнае. Хтосьці бы, хто еў гэта ўсё, хутка бы засумаваў, і калі б меў магчымасць дадаць да гэтай бульбы солі, алею, там, не ведаю, а яшчэ лепей шкварку, котлету, то, конечно, бы радаваўся, конечно, бы цешыўся. Не кажучы ўжо пра тое, што чалавек харчаваўся бы шашлыкамі, так, як мы чуем у прыповесці, спяклі, сасмажылі, значыць, цялё і елі яго. Гэта больш радасна. І паглядзіце на наш духоўны стан. З чым яго можна параўнаць? З тым, што я сяжу і ем бульбу пустую, ці з тым, што ў мяне пір?
І калі сапраўды мы адчуваем, што наша жыццё ў такім стане, што мы бульбу ямбо, што няма ў ім ніякай радасці, няма ніякай перспектывы, мы проста вегетуем у гэтым нашым духоўным жыцці, то давайте сабе задамо пытанне, ці сапраўды не трэба нам устаць і пайсці да айца. І так як мы пачалі з таго, што гэтае устану і пайду да айца, гэта мае канкрэтны нейкі выраз заўсёды. У нашай традыцыі яно мае таксама заўсёды канкрэтны выраз. Пакаянне звязанае са споведдзю. Так, пакаянне гэта рэч больш шырокая і глыбокая, чым споведь. Споведь гэта адзін з элементаў пакаяння, але вельмі важны, яскравы і бачны. І глядзіце, дарагія браты і сёстры, ці не варта нам устаць пайсці да айца? Ці не варта нам перажыць гэтае пакаянне вось праз споведь? Ці не варта нам асэнсаваць тыя нашы ўчынкі, якія давялі нас да такога стану, што духоўна мы зараз ямо толькі пустую бульбу, што мы не маем ніякай радасці. Не падайсці да гэтага айца, не пераадолець гэтую адлегласць, якая нас дзеліць з Богам, не выйсці з той далёкай краіны. А гэтая далёкая наша краіна, яна можа быць вельмі блізкая, яна можа праз некалькі крокаў быць ад алтара, ад гэтай чашы, якой мы харчуемся, духоўнае харчаванне, якое атрымліваем у святым прычасці. Встаць і пайсці да айца. Да гэтага нас царква заклікае, да гэтага нас Господ заклікае, у гэтыя перад великапостныя дні, великапостныя тыдні, каб мы асэнсавалі пакаянне і прыступілі да гэтага пакаяння, каб не адкладалі, не адцягвалі, не жылі ў гэтым вегетатыўным стане, але жылі поўней жыцця. Так, часамі можа быць гэтае пакаянне, гэта нешта страшнае, нам здаецца, што будзе. Бачыце, як я чытаю гэтую прыповесць, мяне заўсёды захапляе вось гэты унутраны дыялог блуднага сына з сабою, калі ён пачынае мадэліраваць сітуацыю. Ну, а я яму скажу так, а ён мне скажа так, а я яму скажу, ну, хопіць мне там быць наёмнікам. Вось, гэта такое чалавечае, гэта такое часта ў нас сустракаецца, калі перад намі нешта складанае, цяжкае, мы пачынаем мадэляваць сітуацыю. Я пайду да гэтага чалавека і скажу яму так, а ён мне адкажа так, а я яму тады адкажу вось так. Вось, такое чалавечае. Што адбываецца з гэтым мадэляваным дыялогам сына? Та нічога, ўсё пустую, ўсё гэты дыялог ён упустую ляціць, калі айцец скажа яму, спакойна, апранайце яго, там, значыць, біце за накормленае цялё. Можа, нам пры споведзі, пры пакаянні таксама так здаецца, што зараз я падыду да яго, скажу, ну ладно, ну я зграшыў, ну хоць прынамсі мяне там, не ведаю, у самы вялікі і самы гарачы кацёл пекла не пасылай. А што адкажа нам айцец? І ён кажа, не, я цябе не буду паслаць не толькі ў кацёл, не толькі ў пекла, я цябе его зраблю, вось побач з сабой пасажу. Дык можа не варта чакаць, не варта адкладаць, можа варта ўжо зрабіць гэты крок. Вось. Бо у гэтым-то і ёсць нашае хрысціянскае жыццё. У гэтым-то гэтая вось адсутнасць пакаяння, яна перашкаджае нам радавацца, перашкаджае нам жыць, перашкаджае нам цешыцца, перашкаджае нам перажываць гэтае жыццё, нашае духоўнае жыццё, да можа і фізічнае жыццё, можа і звычайнае нашае чалавечае жыццё як пір. Ведаеце, як звычайнае, калі ў нас ёсць нейкая крыўда, спрэчка з нейкім чалавекам, мы не адчуваем тады поўні жыцця, мы не адчуваем тады радасці. Нам трэба з гэтым чалавекам памірыцца, а тут з Богом трэба памірыцца, дзеля таго, каб адчуць поўню жыцця. Таму, дарагія браты і сёстры, чытаем прыповесць, разважаем над ёй, бачым, і давайте проста праз гэтую прыповесць набірацца адвагі, каб зрабіць гэтыя рэальныя жэсты пакаяння, каб прыйсці да нашага айца, пакаяцца, адмовіцца ад сваёй слабасці, адмовіцца ад гэтай бульбы, есці гэтае адкормленае цялё, радавацца жыццю і радавацца духоўнаму жыццю разам з Богом. Амінь.